першым унутраным чэмпіянаце 1992 году берасцейскае Дынамо стала уладальнікам бронзавых медалёў. Аднак на той момант Беларуская федэрацыя футболу яшчэ не была сяброўкай УЕФА, і таму беларускія клубы не маглі браць удзел у Еўракубках. Першым прадстаўніком Беларусі ў Еўропе стаў прынцыповы супернік горада над Бугам – Менскае Дынамо у сезоне 93-94 гадоў. Дэбюту ў Еўракубках палешукам прыйшлося чакаць аж да 2007 году, калі брэсцкае Дынамо паслядоўна прайшло салігорскі Шахцёр і гарадзенскі Нёман у Кубку Беларусі, дзе ў фінале сустрэлася з барысаўскім Батэ. У спёку на менскім стадыёне Дынамо ў роўнай гульні справа дайшла да серыі пенальці. Барысаўчан далі маху Стасевіч і брамнік Федаровіч, а ў берасцейцаў толькі Гагінашвілі. Мазалеўскі, Цэван, Валацько і Сокал білі трапна. Ролік пра першы еўракубкавы выступ Александра Валацько за барысаўскі Батэ ўжо ёсць на канале. Трэнерам берасцейцаў быў Уладзімір Геваркян. У чэмпіянаце той сезон скончылі няўдала, толькі 12 месца. Геваркян узначаліў каманду перад пачаткам сезону, і асноўная стаўка рабілася на ўласных выхаванцаў. Хоць і сваіх легіянераў каманда мела. Перамога ў Кубку Беларусі нарэшце вывела горад над Бугам у Еўракубкі, а менавіта у першы раунд Кубка УЕФА. Лёсаванне адбылося 29 чэрвеня. Усе клубы былі падзелены на 3 геаграфічныя зоны. Беларусы трапілі ў паўночную і ў супернікі атрымалі Металург з Ліепаі. Першы матч мусіў адбыцца ў Латвіі. Латышскі клуб на той момант меў немалы досвед гульня ў Еўропе. Стабільна праходзіў першы раунд адбору, зазвычай спыняючы сваю хаду на другой стадыі, вылетаючы ад клубаў на кшталт бельгійскага Генку ці кіеўскага Дынамо. Каманда гуляла сама і давала гуляць сваім супернікам. Перад першай гульнёй Дынамо няўдала выступала ў чэмпіянаце. Пасля 13 гульняў мела толькі чортавы тузін балаў з 3 перамогамі і займала 11 месца з 14 каманд. Напярэдадні дэбюту ў Еўракубках саступілі Шахцёру з лікам 2-3. Прытым гарнякі зраўнялі рахунак за хвіліну да канца з пенальці і вырвалі перамогу на 3-й мінуце кампенсаванага часу. Берасцейцы адправіліся ў вандроўку на аўтобусе у летнюю спёку ў краіну Балтыі, што дакладна не дадало ім моцы, як адзначыў Уладзімір Геваркян. Відэа пра катастрафічную вандроўку Манчестер Юнайтед можаце глянуць па спасылцы ў версіі экрану. Беларусы спыніліся ў гатэлі Амрыта, трэнаваліся на базе сваіх супернікаў і, нягледзячы на цяжкую вандроўку, перабывалі ў добрым настроі. Кадравых праблем не было, і ўсе былі гатовы паказаць сябе на полі. Геваркян ацэньваў шансы як роўныя, адзначаючы досвед Металургу ў Еўропе. Супернікі беларусаў страцілі пару гульцоў праз траўмы, аднак тых было каму замяніць. Дынамо выйшла ў наступным складзе: Цыгалка, Ішмакоў, Шчыгалёў, Панасюк, Коц, Валацько, Козак, Цэван, Чысты, Сокал і Мазалеўскі. 5000-ную арэну гаспадароў хатнія заўзятары 19 ліпеня запоўнілі не да канца. Прыйшло ўсяго 3000 гледачоў, а квіткі каштавалі меней 3 еўра. Гульня пачалася з атак беларусаў, якія ўжо ў першыя хвіліны стварылі некалькі галявых момантаў. Аднак першы гол забілі гаспадары. Магчыма, дапамог досвед. На 5-й хвіліне бразільскі абаронца Ферейра замкнуў падачу Сурніна з штрафнога 1-0. Берасцейцы працягвалі атакаваць, але брамнік Металурга Столля цягнуў усё. У тым ліку берасцейцы не цураліся біць здалёк. Першы тайм скончыўся з перавагай Брэста па гульні, але не па рахунку, бо трэба нахіліцца, каб з ручая напіцца. Другі тайм лепей пачалі латышы і маглі нават падвоіць перавагу. Дынамаўцы працягвалі шукаць свой гол, і ён здарыўся. Віктар Сокал, атрымаўшы пас ад Рамана Гагінашвілі, моцна ляснуў па браме здалёк, і брамнік Металургу Столля, што дагэтуль цягнуў усё, цяперака даў ляпаса і не ўтрымаў мяч пасля моцнага ўдару беларуса 1-1. Пасля гульні Геваркян, здавалася, выглядаў трохі самаўпэўненым у далейшым поспеху. Меркаваў, што псіхалагічная перавага цяпер у беларусаў, адзначыў незапоўнены стадыён і цішыню латвійскіх заўзятараў, нібы ў тэатры, і пахваліўся хатнім стадыёнам у Брэсце. У нас зрителей побольше, у нас 1010 придет, сегодня нам уже звонили, и билеты уже проблема.
2 жніўня 2007 у Берасці пры 22 градусаў спёкі брэсцкі стадыён сабраў 10 тысяч найлепшых заўзятараў Беларусі. Ролік пра галоўнага трэнера зборнай Бернта Штанге, пры якім каманда гуляла таксама на забітым брэсцкім стадыёне, ужо ёсць на канале. Матч судзіла сербская брыгада арбітраў на чале з Нінаславам Спашычам. Металург змог выйсці наперад за 5 хвілін да перапынку. Гулец Металургу Андрэй Кругляк скарыстаўся сваім шансам і адправіў мяч у вароты Юрыя Цыгалка. Гол у распранальню змяніў увесь план геваркяна на другі тайм. Цяпер патрэбна было атакаваць. І пасля перапынку стадыён адразу пагнаў Дынама ў атаку. Ужо на 47-й хвіліне палешукі зарабілі вуглавы. І Віктар Соккал зрабіў сапраўдны цуд, ды яшчэ на такім узроўні. Ён закруціў мяч у вароты прамым ударам з кутняга. 10 тысяч заўзятараў літаральна выбухнулі ад радасці, бо пры ліку 1-1 інтрыга пачыналася зноў. Аднак радасць была нядоўгай. Усяго праз 3 хвіліны пасля гола Сокала абарона Дынама дапусціла памылку. Дзяніс Іваноў зрабіў навес у штрафную і Гірц Карлсанс галавой пераправіў мяч у сетку. Госці павялі ў рахунку і шалі схіліліся на іх бок. Апошнія хвіліны ператварыліся ў сапраўдную бойку. Беларусы вырашылі ці пан дзе прапаў і пайшлі штурмаваць вароты Металурга. Але балты ўмела зацягвалі час і правакавалі гаспадароў. Гульцоў захапілі эмоцыі, а сербскі суддзя стаў на бок латышскай каманды, выдаліўшы спачатку Рамана Коца на 79-й мінуце, а за 2 хвіліны да канца прыбраў з поля і Алексея Шчыгалёва. Каманда скончыла матч у 10, што нягож не пакінула шансаў на паратунак. Берасцейскі стадыён быў разлаваны і незадаволены, бо няма тае хусты, каб завязаць людзям вусты. Відэа пра іншы брэсцкі клуб «Рух» і яго знікненне ўжо ёсць на канале. Пасля гульні Уладзімір Геваркян адзначыў кепскую рэалізацыю моманту, брак досведу гульцоў і ўласна ў самога сябе. Ды адзначыў, што пры рахунку 1-1 варта было трохі заспакоіць гульню. Трэнер латышоў Беньямінас Зелькявічус адзначыў, што яны трапілі на сапраўднае свята футболу і заўважыў, наколькі прыемна было гуляць пры 10 тысячах гледачоў. Ды адзначыў шанцунак уласнай каманды. Адносна працы сербскага арбітра слоў заўважана не было. Першая цялятка стала шчаняткам, а наступны еўракубкавы сезон горада над Бугам адбыўся толькі праз 10 гадоў, але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце гнеўны або добры каментар пад гэтым відэа. Мне вельмі важна пачуць вашае меркаванні. Гэта істотна дапаможа у прасоўванні беларускамоўнага контенту. Ну а пакуль. Город над Бугом! Город над Бугом! Город над Бугом! Город!